Калі б быў конкурс сярод самых таленавітых прэзідэнтаў, ён бы перамог. Паэт, спявак, лекар, спартовец і філосаф. Усё гэта спалучаецца ў асобе кіраўніка Туркменістану. Але цяпер для Гурбангулы Бердымухамедова галоўнае перамагчы на прэзідэнцкіх выбарах. Пра творчы падыход да выбарчай кампаніі Таццяна Рэут. Душевно і пра шчасце. Прэзідэнт Туркменістану перадвыбарчую кампанію ладзіць з творчым падыходам. Песню ўласнага аўтарства «Прамень шчасця» Гурбангулы Бердымухамедов выканаў перад будаўнікамі газахімічнага комплексу у Ахалскай вобласці. Спявае ды нават діджэіць прэзідэнт агулам вельмі ахвотна. Музыкаю таленты Бердымухамедова не абмяжоўваюцца. Як перадаюць афіцыйныя туркменскія медыі, з кніжных паліцаў разлятаюцца гіганцкія тыражы кнігаў кіраўніка краіны. Пра мудрасць, маральную спадчыну, скакуноў, дываны, лекавыя расліны і гарбату. Все исходит из того, что хочет так президент или не хочет. Например, не понравились президенту в свое время автомобили черного цвета. Да? Он посчитал, что автомобили черного цвета навевают тоску, там, создают негативный образ какой-то. И все, автомобили в стране запрещены. То есть никто не спрашивает народ, хотите вы ездить на автомобилях черного цвета или не хотите. Часам заступнікам, менавіта гэтак перакладаецца неафіцыйны тытул Бердымухамедова, бавіцца нават з рызыкаю для ўласнага здароўя, як здарылася на гэтых конскіх забегах з ягоным удзелам. А вось здароўе шараговых людзей у такіх забавах мае значэнне меншае. Пра гэта сведчаць звесткі туркменскай арганізацыі правоў чалавека, паводле якой на шматлікія імпрэзы з удзелам Бердымухамедова масава зганяюць грамадзянаў. Часам яны гадзінамі не маюць доступу да вады ці прыбіральні. А на будоўлю гіганцкага пазалочанага помніку прэзідэнту на кані грошы ўтрымлівалі з заробкаў працаўнікоў дзяржустановаў. Агулам краіну ставяць у дзясятку самых закрытых у свеце. Туркменистан – это абсолютно на сегодняшний день на 100% тоталитарная страна, где никакие права человека не соблюдаются в принципе. То есть там даже, скажем так, не соблюдаются законы. То есть на все есть воля президента. Президент может принимать какие-то решения вопреки законам, согласно законам, вообще не обращая на них внимания. Трэція выбары пажыццёвага прэзідэнта Туркменістану пройдуць 12 лютага. Хутчэй за ўсё таксама з песнямі ды танцамі, але пры наяўнасці 7 кандыдатаў фактычна безальтэрнатыўна. Таццяна Рэут, Белсат.